Яшчэ некалькі месяцаў таму Кацярына Пацоўская была вучаніцай школы мастацтва ў Клейніках. Пры гэтым думала паступаць на эканамічны факультэт. Але сёння яна студэнтка польскага мастацкага універсітэта. В художественной школе я провела 9 лет. Сейчас, когда я являюсь выпускником, и спустя время я осознаю, что художественная школа дала мне не только художественных, базовых художественных навыков и знаний, привила любовь к искусству, но и воспитала меня, сделала меня более трудолюбивым и целеустремленным человеком. А вось 11-гадовы Ваня Кузьмік — цяперашні выхаванец гэтай школы. Хлопчык грае на саксафоне, старанна працуе і марыць стаць вядомым. Зусім нядаўна Ваня і яго малодшая сестра Варвара арганізавалі дуэт. Цяпер у іх сям'і два юных музыканта. Я занимаюсь 3 года. Мне нравится заниматься, это весело. И очень хороший учитель. Добра ведаюць у раёне хор «Медунічкі». Ён быў заснаваны 22 гады таму, як і сама школа мастацтваў. Гэтыя хлопчыкі і дзяўчынкі пакуль яшчэ пачаткоўцы. Хочется в лошадке вместо сена и травы. У меня сейчас как бы три таких маленьких хора. В старшем хоре сейчас у меня 22 человека. Но вот как раз вот сейчас такой период, когда выпускников у нас было мало, но тем не менее некоторые продолжают ходить. То есть после окончания самой школы дети тоже продолжают ходить в хор. Стварылі ў школе і галерэю, дзе размяшчаюць працы выпускнікоў. Кожны год новыя карціны. У планах зрабіць выставу ў Брэсце. Таксама ў скарбонцы установы мастацтваў шмат узнагарод з розных конкурсаў. В школе два отделения. Это музыкальное и художественное. Музыкальное отделение, значит, у нас детки учатся на игре цимбалы, духовые инструменты, баян, фортепиано. Всего у нас на данный момент 168 деток. В этом году 45 деток поступило в первый класс по итогам экзаменов. Установа дадатковай адукацыі размешчана ў буйных населеных пунктах Прыбужжа, у кожным некалькі накірункаў. Найбольш запатрабаваныя класы па баяне, фартэпіяна, харэаграфіі, выяўленчым мастацтве. У школах працуе 125 выкладчыкаў, у кожнага профільная адукацыя.